Паслухайце радыёспектакль «Не забывай мяне» паводле аднайменнай аповесці Алеся Жука. Выканаўцы народны артыст СССР Леонид Рахленко, народные артисты Беларуси Галина Орлова, Виктор Лебедев и Геннадий Гарбук, заслуженные артисты Беларуси Борис Ладомирский, Борис Борисенок, Александр Подобед, Тамара Николаева. Текст от автора читая заслуженный дзеяч мастацтва в Беларуси Валерий Анисенко. Режиссер-постановщик, заслуженный работник культуры Республики Беларусь Софья Гурыч. Год запису 1979. Так атрымалася, што пуцёўкі на поўдзень у гэтым годзе Загадскаму не далі. Ён успомніў пра свайго былога аднакурсніка, які жыў і рабіў у раённым горадзе, пра яго запрашэнне пагасціць. Сказаў жонцы, што хоча пажыць у вясковай цішыні і адзіноце, сеў у свае «Жигулі» і паехаў. Ён і не здагадваўся, што тут, у невялічкім гарадку паблізу яго родных мясцін, з ім здарыцца нешта незвычайнае, нешта такое, што можа змяніць увесь яго далейшы лёс і яго самога. Але не будзем забягаць наперад. Пакуль што Загадскі першы раз выйшаў прайсціся па вуліцы гарадка. Ён нетаропка рушыць па тратуары. Добрый день вам. Добрый день. Добрый день. Вам маслица не трэба, а? Вам маленькая грудка засталась у меня за полкила. А вы что, у городе корову держите? Да нет, подгороджанка я. Теперь же нам с колгаса пенсии подавали. Дети поросли, при детях и живу. Сын тракторист у меня. А сварится. Брыдка, кажа мне перед людьми, быто гэта ён мяне на базар выправляе. А я ж не только за ты грошай, не. Я ж сама некалі дзяцей гадавала, без коровы жила. Дык кто, калі прынясе кроплю молока, дык лепш за мёд яно было. Дык берите ж, маслица, берите свеженькая. Ой, не трэба столькі, чтобы вы гэтага копіць. Ешьте на здоровьечко, ешьте. Бывайте, бывайте. Дякуй, бывайте. Якая бабулька. У белым фартуху з фальбонамі. Як быццам не на базар, а ў царкву сабралася. Товарищ Загадский? Загадский? Ён самы? Ну, Миша, богатый будешь. А я что, гэтак постарела, что ты меня не познаешь? Марыя? Я. Маша! Машенька, добрый день! А я гляжу, нейкая прыгожая жанчына ў джинсах. Забі мяне, Бог не пазнаў. Сур'ёзна? Сур'ёзна. Эх, каб некалі мне цяперашні розум... И что было б? А жаніўся з табою. Ясно, оценил сходу. Дожився до того, что не супрать другую жонку займець. А что, не змогу уже? Господи, да про что ты говоришь? Маша, ворочаемся у молодости. А ну тебе, еще у чирваню вядешь. А ты у нас у командировцы министр. Да які там міністр? Яшчэ нават і не загадчык аддзела. А ты што, шафёрам? Я? Ну?
Я думаю, тебе халтуру подкинуть. Что могу? До столицы за червонец познаемся. А я даю 2. А? Не хочу ни червонцев, ни халтуры. Под дружбы ці ў ваду. Жніво пачынаецца. Ні дня, ні ночы не будзе. Аграном ж я ў нашым калгасе. А я могу прапанаваць душ. У чемодане возишь? А что, я читала про такую лазню у чемодане. Душ. 200 літраў вады на душу. У мяне яшчэ свой асабняк у вашым раённым раі і катер за агародамі, каб прагулкі рабіць. Ну и ну, даешь. Не верыш? Поехали. А жонка твоя на мне верхом с твоего особняка не выйдет? А я боюсь чужих жонок. Не бойся. Ты ж сама сказала, что у маім узросце пора мяняць жонку. Сур'ёзна. Поехали до мяне на кватэру. Ёсць душ і чарка за сустрэчу. Ну, не глядзі на гадзіннік. Ці часта бываюць такія сустрэчы, як наша. Добра машину вядзеш. Не па-жаноцку. Много езжу. Аграному теперь без машины нельга. А я, будь твоим мужем, одобрал бы у тебя машину, спалил бы твой диплом, а не пустил бы гойсать. У меня уже был такой. Тому теперь и живу удовою соломяную. Ну, не на что. А я так само давно живу сам с собой, хотя и не удавец. Где зворочивать? Еще квартал и налево. Вот сюда. Наступный двор. Эй, бачу, ты жених не бедный. Твои же ході червоненькие? Мои. Коли ласка, выходь. Гостюю тут, у товарища. Слухай, Миш, стомилась я. Может, лепей домой поеду? Ну-ка, давай глуши свой кирогаз. Прошу вас, пані. Что ж, поглядим твой маёнтак. Ты адразу падушці і спачатку зробім прагулку. На катері, паслаў нарэшце случай. Не, на катере ты поедешь один. Ну, добра, тады трымай шампунь. Ого, и шампунь нават принес. Дякую. О, с легким паром. Заходь, будь як дома. Постарайся. Только мы обои не дома. А мы маем такое право допустить, что гэта наш дом. Хіба только. Ну, Як погулять на чужим веселье. Так. Дякую за душ. Я жила и помолодела, як другий раз на свет народилась. прошу к нашему шалашу. Господи, Миша! Ты правда не равня другой господыне. Откуда ты ведал, что я хочу есть? А где ж гаспадары? Калі мы маем на столе вячэру, то ці трэба тыя гаспадары. Да бацькоў яны паехалі, адпачынак, а я да іх вось сюды. Ну, прашу, калі ласка.
Так. Так. За тебе, за мою гостю. І за тебе. За нашу сустрэчу. Ой, мне ж не можна, я ж за рулем. Да тебе тут уся районная милиция ведает. Ну, кто тебе будет спынять и проверять? Маша, ну я не могу отпустить тебя, не почастовавши. Да я не ведаю, ну кто посмел бы отпустить такую женщину? Была не была. Тебе не холодно после душу? Ленушка. Вось шаль, господинина. Ахінеся. Дякую. Ну, а хто дома з наших аднагодкаў застаўся? Як яны жывуць? Я нікога амаль не сустракаю. Нікога не засталося. Аж не верыцца. Маладзейшыя ёсць трохи. А мы ж тады неяк і паступалі многія вучыцца ў інстытуты, тэхнікумы, на заводы пайшлі. Ты помніш старенькую пачатковую школу? Ну? Яна ж пасля вайны за клуб служыла. Няма яе даўно. Пабудавалі з сілікатнай цэглы новую, цёплую, а дзяцей няма. Закрываць трэба. Ты ні разу не быў у вёсцы? Бацька, калі маці памерла, на Лагойшчыну падаўся, ён жа адтуль родам. Так што ў мяне тут, лічы, нікога і не засталося. Толькі дальнія сваякі. Так, многіх хат няма. Аж страшна бывае лічыць. З нашага ўзросту ніводзін чалавек не забудаваўся. Мы калгасны пасёлак паставілі, домікі са ўсімі выгодамі, прыязджаюць на нас здалёку з палесся, застаюцца рабіць, жыць. А свае пакуль што, амаль ніхто не вяртаецца. А ты чаму вярнулася ў вёску? Я? Не, Міша. Я не адразу вярнулася. Калі замуж выйшла, по-другому подумалася. Валька Петрова з табой вучылася? Со мною. Слухай, якая яна цяпер? Валька? Ага. Толстая, што і шыі не Да паверне. ну. Трэба самой у круга паварочвацца. Сам ведаеш, як яна вучылася. Выпхнулі яе са школы. Так разумееш, яна каторы год сядзіць у сталіцы, у паліклініцы, у рэгістратуры. Кватэры не мае. І ты паверыш, мне спачуваеш, што прападаю. Сказала я ей по-доброму: да заставайся ты дома, і зарабляць будзеш, і на сваім месцы сядзець. Пакрыўдзілася яна на мяне. Цяпер, як сустрэнемся, галаву ў другі бок адварочвае. Ой. Якое гэта шчасце. Пасядзець хоць часіну гэтак цёпла. Господи, заўсёды пачынаеш даражыць тым, чаго не вернеш. Можа, тэлевізор уключыць? А што? Добра і так. Ехаць мне трэба. А я падняцца не магу. Прысаладзіў ты мяне. А ведаеш, каб не тая бабулька з маслом, не сустрэцца б нам. Да не, правда, ну не затрымай я на мяне пасярод вуліцы. А мне тое масла зусім не трэба было. От сама бабулька здзівіла. Выгляд яе. Быццам не на базар, а ў царкву выбралася. Хусцінка бялюткая, фартух белы з фальбонамі. Ні ў кога такога не бачыў. А вочы блакітныя, ласкавыя і такія па-добраму цікаўныя. Паслухаў яе і падумалася. Як гэта добра, не вырашыць увесь час у душы сваё пражытае, перажытае, удачы, няўдачы. А вось проста жыць і радавацца жыццю.
Якое гэта вялікае ўменне. Хораш ты пра яе гаворыш. Гляжу я, много кніг у твайго прыяцеля. Аж зайздросна. Так, много. Я тут чытаў Хемінгуэя. Вельмі спадабалася адна рэч. Там амерыканскі палкоўнік, от сапраўдны мужчына, не паддаваўся няшчасцю, умеў трымаць сябе, умеў нават кахаць, гледзячы ў твар смерці, і жыць прыгожа, падпарадкуючы сабе жыццё. Калі чытаеш што добрае, дык чамусьці заўсёды думаеш пра сябе. У цябе бывае так? Бывае. А ты што, лічыш сябе падобным да таго палкоўніка? О, не. Хутчэй наадварот. Неяк не склалася ў мяне ў сям'і. Няма разумення, няма кантакту. Мая абраніца пасля першага ж дзіцяці змянілася непазнавальна. Набыць, прыдбаць, а галоўнае камандаваць. От каб усё было, як яна хоча, і баста. Яна цвёрда ведае, што муж павінен любіць яе, што б там не было. І наогул усё ведае, што я павінен. Не, я доўга не мог змірыцца. Уталковаў, што жыццё ў нас адно, што трэба навучыцца жыць хораша, шчасліва. Бунтаваць нават пачаў піць, хоць ніколі не меў асаблівай схільнасці да гэтага занятку. Усё дарэмна. Хоць патроху навучыўся жыць як бы ў сям'і, а разам з тым асобна. Ты прабач, што я да цябе адразу так са споведзю. Неяк ад цябе маладосцю павеяла. Калі ўсё яшчэ было наперадзе. Так. А я, калі цябе ўбачыла, ведаеш, што падумала? Вось шчаслівы чалавек. Упэўнены, спакойны, здаровы. Усяго дамогся, усё ягонае. Ну, час мне ехаць. Позна. Дзякуй за шчырасць, за клопаты. Ты нешта сказаць хацеў? Я хацеў запытацца. Ці памятаеш ты... Што? Ну, тое маладое жыта, той светлы дзень, як ішлі мы разам са школы. Ты ж зусім яшчэ хлапчук быў. А цябе ўжо кавалеры з вечарынак праводзілі. А маці моя іх ганяла, бо лічыла, што дачцэ яшчэ не пара любіцца з хлопцамі. Дурэлі па-дзіцячаму, даганяў цябе ў жыце. І ніяк дагнаць не мог. А мяне са сцяжынкі сяброўка клікала. І раптам дагнаў. Маша, што ж нас тады кінула адно да аднаго? Ну, відаць жа было нешта глыбіннае, чаго мы па маладосці не разумелі, ацаніць не змаглі. Хопіць, Міша. Паўжыцця з таго дня мінулася. Нашто гэтыя ўспаміны? Я паеду ўжо. Марыя, я прашу, пабудь яшчэ, ну. Дай мне ключы ад тваёй машыны, яна не замыкаецца, яе нельга кідаць на вуліцы. Міша! Ну, застанься, Маша. Я прошу тебя. Доброй раніцы, Павлович. Рановато вы сёння. А, Мария, ну,
Рановато, не рановато, а першы за ўсіх. Ну, бачу, што першы. А што, Ігнатовна, хочаце, праверце. Я яшчэ учора ўсе заказы парабіў. Хай камбайнёры прыходзяць, рамантуюць. За кавалём затрымкі не было і не будзе. Добра, Павлович, добра. Бывайце. Бывай, Марыя, бывай. І чаго гэта вы, Павлович, перад ёю струнку выцягваецеся, рапартуеце? Яна ж не начальнік над майстэрнямі. На гэта ёсць механік. Яшчэ нават і не пыталася, а вы уже хочаце, праверце. Ты, Степан, приезжий, не ведаешь. У нас люди привыкли, что агрономцы до всего трэба дапасці. От такі характер. І веды добрыя мае. Старшыня кажа, капрыніцою перадалі, што яна ў космосе лётае, то і не здзівіўся б. Усюды паспее. І яго, бывае, не слухае. У панядзелак, казалі, спрачаліся. Ён гаворыць, у перамозе пачалі ўжо. Спазняемся. А яна яму жніво не парад, каб усім разам выходзіць. На пясочках даўно можна жаць. А ў мяне не пясочкі, у мяне чарназём. Я пачну, кажа, жніво, як у мяне зерня гатовым будзе. Не трэба ўраджай сабраць. О, як. Як пойдзе старшыня на пенсію, яна яго месца зойме. Больш падхадзяшчага чалавека няма. Вот хоть бы не з'ехала куды замуж, тут ей пары пакуль не видно. А шкада яе. Баба молодая. Откуль возишь пшеницу? З-пад Камароўкі. З-пад Камароўкі? І што тебе тут трэба? Чаму не разгрузіўся? А там збоішча машын. Думаю, заеду до хаты і перакушу трохі. Перакусіш? А гэта не по-другому называецца? Што вы, Марыя Ігнатовна? Хіба ж еды посеред бела дня? Дык што я дурны, ці што? А калі ты разумны, то чаго дурнейшага за сябе шукаеш? Ты што пасяўную на дарозе ўстроіў? Чаму перагрузіўся і сееш па ўсёй дарозе? Спяшаеш? Марыя Ігнатовна. Заварачвай назад! Пачакай, пачакай. А ну, злазь з машыны. Зараз жа. П'яны! Эх, марш, каб вочы мае не бачылі. Марыя Ігнатовна, што вы? Злазь, кажу! Як жа? А што самі за руль сядзеце? А хто вам будзе бараначак круціць усю убор? Марш! А то вызову участкового без правоў астанешся. Простите, Марія Ігнатівна, коні і то і... Коні? Коні зранку не п'ють, гэта правда. Завтра прыйдзеш на нарад, там разбярэмся. Марія Ігнатівна! Усё! Марія Твоё Ігнатівна! шасі сама на цэнтральную завязу. Кофточку нейлоновую погнущите. Сама. Можна до вас? Доброй раніцы. О, хто к нам у гості заїхав? Ой-ка, ти бачиш? Бачу, заходь, Мария, заходь. Да, такое разов 3 на год буває. У жнівоті, і сено як косім, і осенью. Садися, снедать будем. Иван Иванович. Ну, я и так ведаю, что ты не снедать. Приехала до директора школы, или садися, садися. Я есть хочу, и ты так само. Ти ж не правда? Ой-ка, подай нам на стол там чего. Добре, зараз.
Я вот Вольце давно говорил, что добрая ты девка, агроном толковый. Але лепш, каб ты хлопцем была. От, хоть можно было б сесть, да не спешаючи чарку выпить, да про життё поговорить. А то ж с тобой, женщина, не надо все и скажешь. А ты не мергай мне, не мергай, жоночка. Я ничего не кажу. Я теперь не ведаю, кем больше ганарыцца. Ці тым полковником, якога некалі вучыў, ці гэтым, калагасным аграномам. Что мне гонор от того полковника и от их атомных подводных лодок? Коли я скажу тут кому, что вучыў Марию, то кожны ведае, про кого я говорю и кем хвалюся. Ну и той полковник до меня навряд ці в гости, коли заедет. А ты хоть и по потребе, але завернешь. Ну, давай, говори, Мария, что тебе треба. Можно у наставников на работу. А вам няма чаго на нас крыўдаваць. Ну, а медсёстры ж по тыдні адбывалі. А ўжо школьнікаў няма, як у ваших настаўнікаў. За вас же вучні адробяць. Эх ты, Мария, ах, Мария. Ну, дык что, Протасевича собралася судить? Ужо прибегал, плакал, просил, каб я заступіўся як депутат, каб под суд не аддалі. Хто яго дурня судзіць будзе? А вось шасі зняць прыйдзецца, каб другім навука была. Иван Иванович, Ну? мне ваши школьники трэба. Школьники? Дык мои школьники, ты ведаешь, у вас на работе и так. Не работу рабіць. А что? Ведаеце, я хочу поставить пионерские патрули на дорогах, ля тока. Ой, хай глядять, каб зерня не рассыпалась, як сёння у Протасевича. Олька, ты бачиш, як за жабры бере. Во учаніца, а? Но я адмовіцца тут ніяк не могу. Вучыў на свою голову. Ну, а хто за мяне ремонт робіць будзе? Не, я вас не хочу отрывать, Иван Иванович. Ах, милая ты моя, або ж без мяне обыдется. Секретарь мой комсомольский у вас с батьком на комбайне жне. Не здымаешь его, а? Ну что ж, добро. Я пионер-вожатую подключу. Завтра организуем. Я завтра тебе выставлю тых патрулёў. А ты не гарачыся и не бяры круто. Заезжай до меня частей. Добро? Добрый, Иван Иванович. До побачення. Будь здоров. Дядька, где ваш агроном живе? А вы хіба начальник який, что на легковику, а? Начальник. Ага, начальник. А вы знаете, кто я такие, а? Я свёкар яе. Вы ж нічога про яе не ведаете. Яна ж майго сына до смерти довела. Крутила светом, что ён на себе руки наклаў. Разогнался на мотоцикле и услуп. На смерть. И она мне ни грамма помогать не хочет. Я мешаю ей перед мужчинами крутить. Я вам про ўсё гэта ў район напишу. У его третий домик налево. Як уедете в новый поселок, с белой цеглой домик. Ясно. Во. А вы, мо, не начальник над ёю, а подгледзець яе приехали, а? Ну и набраўся ты, дядька, аж у машине смурод шуваць.
Што здарылася? А ты думала ад мяне гэтак проста ўцячы? У мяне дзеці з табою. Міша, у цябе сям'я. Марыя, Господи, на што ўсё гэта? я свёкра твайго сустрэў зараз. Дарогу ў яго пытаў. Брыдкі стары. Што ён казаў? Та нічога. І ўсё ж такі. Сказаў, што ты ўдава. Сапраўдная, не саламяная. А табе не ўсё роўна, якая я ўдава. Маша, ну ты ж мне нічога пра сябе не расказала. Ну, гэта толькі я распрануўся душой перад табой, спавядаўся. Міша, жанчыне гэта заўсёды цяжэй. Так? Удава ўжо 4 гады. Не скажу, можна было б за гэты час выйсці замуж за добрага чалавека. Але страшна. Раптам зноў усё паўторыцца. А яшчэ калі на шчырасць. Работа зацягнула. Заняла занадта вялікае месца ў душы. Ну, а дом гэты? А дом гэты? Дом гэты мы разам з Віцей атрымалі, і ўсё тут яго работа. Віця скончыў на архітэктара, але ўсё ўмеў рабіць рукамі. Я не шкадавала, што мы пакінулі горад. Яму была тут добрая работа брыгадзірам будаўнікоў. Ой жа, як нам зайздросцілі. Як нам зайздросцілі, што кахаем адно аднаго, што ў згодзе, ў дастатку жывём. І нічога не сталася з задуманага. Ні шчаслівай сям'і, ні дзяцей. Ён хварэў? Калі гэта хвароба была, так спадчынная. Бацька яго піў з моладу, біў дзяцей, здзекаваўся з жонкі, звёў яе дачасна ў магілу. А Віця, я нават не заўважыла, як у яго ўсё гэта пачалося. Пра такое кажуць звычайная гісторыя. А як я яго ненавідзела п'янага, не падпускала да сябе. Пачаў раўнаваць. П'яны ездзіў следам на матацыкле, урываўся ў кабінет да старшыні, калі я затрымлівалася вечарамі ў канторы. А ўжо як наступалі цвярозыя дні. Стараніўся мяне, чэркаў алоўкам на паперы эскізы нейкіх сваіх будынкаў і стараўся, каб я іх не угледзела, рваў. Гінуў чалавек. А ты маўчала? Што ты? Я крычала на Віцю, што брыдкасць за яго перад людзьмі. А ён адмоўчваўся толькі. Глядзеў журботнымі вачыма, як нешта хацеў сказаць. А потым зноў піў. Аднойчы разбіўся на сваім неразлучным матацыкле. Збіралася з'ехаць адсюль у свет. Пятровіч, старшыня калгаса, не пусціў. А бацька ведаў? Бацька? Бацька ягоны не быў сына ні на вяселлі, ні на пахаванні. Можа, праз месяц з'явіўся абшарпаны, старэнькі, няшчасны. Плакаў, што гэта яму пакаранне за грахі, што век сабе не даруе. Я дапамагла яму застацца тут вартаўніком, а ён хутка пачаў піць. Патрабаваў у мяне грошы, я спачатку давала, а як адчуў, што больш даваць не стану, пачаў брахаць, абгаворваць. Вось і ўсё. Нашто ты мне, Міша, душу развярэдзіў? І што табе да майго жыцця? Пашкадаваць мяне захацелася. Ты даруй, Маша. Даруй. Але пасля ўчарашняга мне здалося, што мы не чужыя. А раніцай так чыста і радасна было на душы. Як не жыў яшчэ, не зведаў нічога ў жыцці. А шкадаваць?
Ты моцная. І ты жанчына. Да ты сама другога пашкадаваць можаш. Хоць бы і мяне. Прайшоў тыдзень. Увесь гэты час Марыя жыла як у нейкім дурмане. Рабіла сваю работу і міжволі чакала, каб хутчэй скончыўся дзень, каб зноў пабачыцца з Загадскім. Шчасце, пра якое марыла, прыйшло да яе яшчэ прыгажэйшае і нечаканейшае. Але пра гэта нельга было нікому сказаць. Гэта трэба было аберагаць ад людзей, як нешта несправядліва прысвоенае. Гэтае шчасце ў нечым непрымірыма разыходзілася з усім, чым яна жыла. Аднаго дня Загадскі ўзяў на пракат палатку і ўгаварыў Марыю паехаць на лясное возера, каб трохі адпачыць. На возеры яны сустрэлі пару сімпатычных маладых масквічоў. Прачынайся, Міш! Прачынайся, ну прачынайся! Прачынайся, сонца ўжо высока! А я ўвесь бераг абышла, ты ўсё спіш! Добрай раніцы, Ева! Добрай раніцы! Не давядзецца нам пабываць тут Адамам і Евай. Шкадуеш? Шкадую трохі. Слухай, дзе ж суседзі? Дзе масквічы? Як дружна сустрэлі нас учора. А на базар паехалі. Узрадуйся, што ёсць на каго палатку пакінуць. Ось так і жывём, к нам людзі з Масквы едуць, а мы на поўдзень. Не знаем, што самі маем. А я ўсё роўна хачу на поўдзень. Сесці ў машыну, заехаць на бераг мора. Мабыць, некалі ў кіно нагледзелася. Ён і яна едуць на бераг мора. Міша, ну а табе вот чаго сама больш хацелася? Не помню. Ну, нечага такога. Некалі хацеў геолагам быць. Як вучыўся, думаў, што новую машыну прыдумаю, што і па дарозе ездзіць будзе, і па вадзе плаваць, і лятаць. Хацеў знайсці жанчыну, якую буду кахаць, як ніхто не кахаў яшчэ на зямлі. І якая мяне гэтаксама будзе любіць. Ну, а яшчэ? Яшчэ. Нікуды не паехаў, машыну не прыдумаў. Цяпер маю справу з паперамі, ведаю сваю работу. Нават лічуся перспектыўным маладым кіраўніком. А ў жыцці, Машенька, ўсё намнога прасцей і прымітыўней. І кожны чалавек павінен ведаць сваё месца і на гэтым месцы зрабіць сабе шчасце. Вось я і сустрэў цябе. Міша, ведаеш, старшыня стары наш, ён любіць мяне. Гаворыць, пакуль я не на пенсіі, замуж выходь, нарадзі дзіця. А тады ўжо і калгасам за мяне астанешся камандаваць, а то не будзе калі за работу і мужа знайсці. Господі! А я і праўда хачу нарадзіць дзіця. Каб хто пачуў гэта з маіх калгаснікаў, усе думаюць, што я, акрамя старшынёўскай пасады, ну нічога не хачу. Дзіця. Пакуль дачка меншая была ў мяне, я думаў, што ёсць нарэшце адзіная жывая душа, якая мяне любіць і не можа без мяне. І гэта шчасце. А цяпер пачала падрастаць, і, аказваецца, сваё жыццё і у яе. Ты не хочаш, каб я нарадзіла дзіця? Адкуль ты взяла? Не хочаш? Да і што табе ўзбрыла ў голову? Пора ўставаць, а то неёмка будзе, прыедуць, як нашы суседзі. А ну, пад'ём! Пад'ём!
Я тебе покупаю! Куда ты меня несешь, Господи? Ты думаешь, эта москвичка так смеется? Да я за один твой смех не променяю тебе ни на кого. Знаем мы вас. Ты думаешь, лепше мы вас? Ты облется? А вось тебе. Купать я ем! Поплыли на той берег. Какое сонечко теплое. А вода так и заколыхивая. Не выживая, не излучая нас, ты отчуваешь? Ой, Господи, кто же это целуется у воде? Вось уже и дно. Чуешь? Да? Здається, кличуть нас. Володя з Валерой, бачиш? Приїхали. Переодеться треба. Ой, мабуть, бачили, як ми дурили, смішно їм було. Я не ж зовсім, я ще молодия. А нам-то что, коли бы так? Девочка, пошли! А мы вас снеда чекаем. Садитесь, коли ласка. Так, дякую. Такая клубника цудовная на вашем базаре, правда, Валерия? Правда, ой, чудовно. Садитесь, Мария Игнатовна. Я ваш кавалер. Ах, так? А вот так. А я, Валера, еще не подару «Жигули». Михаил Михайлович, налейте Валерии. Ну что ж, давайте выпьем за это славное, необтоптанное цивилизацией лесное озеро. Так. За вашу славную землю, за ваш славный народ, за наше знакомство. Столько то, что на одну шарку. Не, я не сгоден. Не. Поехали. Коли ласка, Мария Игнатовна. Дякую, Володя. Валерия, берите бутерброд. Михаил Михайлович, вы же меня обкормите. Пропади моя талия, вы же мне тыдневую норму масла намазали. Соправды. Вы долго тут будете? Тыдень засталося. Так что проведите нас. Не, мы сегодня. Мы после обеда поедем. Перший раз тебе бачу за рулем. Професійно едешь. Я ўсё ж автомобилист с дипломом. Ведаеш, Міша, а нам у калгасе таксама інжынер патрэбен. Каб у калгасе быў толковы інжынер, і старшыні, і аграному намного меньше работы заставалось. Шукаете, ніяк не можете знайсці? Еще не шукали. А ты что, злуешь? Так злую. Мы ж мелись яшчэ ноч пераначаваць там. Ну на што было зрывацца? Ты галоўны нават не гэта. Что? Ты зрабіла дакладна так, як робіць моя жонка, калі ведаеш, што мне нешта не па душы, але на мяне зважаць не хоча. Як гэта? Як гэта? Сказала пра наш ад'езд якраз такі момант, каб не было мне як запярэчыць. І ты подумал, что я так само, як і яна, хочу толькі камандаваць? Не, Міша, тут зусім іншае. Ну ты зразумей толькі. Калі мы сели снедаць з нашымі суседзямі, я паглядзела на іх, і мне падалося, што мы з табой толькі далёкія цені гэтых маладых. І адразу
адразу з'явілася адчуванне ці прачуванне нейкае, Якое? што свята скончылася. І адразу захацелася паехаць адтуль. Ну, что ты, Мария? Просто ты истомилась. Вось приедем, я примушу тебе легче спать, и все пройдет. Згодны? Згодна. Ну, ось, добре. Ну, вось и приехали. Я загоню машину на двор. Вось тебе ключи. Отмыкай. Добра. Миша, загоняй, а я пакуль што позвоню у контору до сябе. Таня? Добрый день. Так, это я, Мария. Ну что там у нас, як справы? Не может быть. А доктор глядела? И что? Не турбуйтесь. Я хутка приеду. Сёння ж. Абавязкова. Миша. Ну, вось, поставил. Миша, мне трэба ў калгас. А перавернуўся ён такі ўверх нагамі без цябе. Миша, старшыня захварэў. Ну-ну. Трэба ж мне было якраз з'ехаць. Мишечка, як толькі разбяромся крыху, я позвоню табе і прыеду. Поехала. Теперь залягу. Зноў Хемінгуэя почитать, ці што? Что гэта? Нехта подъехал? Так? Победа ли ворот стала? Теперь победы амаль што і няма. Ды гэта ж дворнікава машына. Адкуль ён узяўся? Та што яму тут спатрэбілася гэтаму старому лісліўцу і плеткару? Няўжо дайшло ўсё ж да Мінска? Няўжо даведаліся? Гэта ж каб раней на нейкую гадзіну, дык я быў тут з Марыяй. Михаил Михайлович, прибавите гостей. Лена Павловна, прошу вас, прошу. Осторожненько. Привитание, привитание. Миша, А як гэта тебе дворник сюды прынесла нялёгкая, а? Як что, Михаил Михайлович, это что мне, цікаго постороннего вести, ці вашу жонку поважану Верону? Ой, Миша, як ты загорел. Стараюся загараць. А где ж той катер? Ты ж говорил, что ён... Верочка, гэта далёка адсюль. Вера Антоновна, вы ж не тягните. Вы самую головную новину говорите. Ой, правда, Миша, такая новина, такая. Якая новина? Тебя назначают загадчиком отдела. Ды ну. А каляду куды? О, коляда. Ну, наш коляда, ён вышэй пайшоў. А адкуль гэта вядома? Да что вы, Михаил Михайлович, у нас уже все про гэта ведаюць. Засталася простая формальность. Ну а хто ж у нас яшчэ? Гаварушка. Так ён спецыяліст неблагі, але ж чалавек ад прыроды тупы. Ну ладно. А ты, Вера, як ты надумалася ехаць А сюды? ты что, не рады? А то я и назад поеду. Ну, я ж не кажу. Ну, написать и позвонить могла. А то у меня и хлеба няма. Не хвалюйся, не хвалюйся. Я все привезла с собой навод и коньяк. Все як мае быць, Михаил. Трэба ж адзначыць такую падзею. О, як же. Газ тут ёсць? Ёсць. Цудоўна. Зараз арганізуем вечеру.
Можа, дапамагчы што-небудзь? Не, Валерий Яковлевич, я все сама. Ну, добра. А як гэта ты надумаўся ехаць сюды ўсё-таки? А я сюды часам прыязджаю. Тут жончын брат жыве. І базар намного дзешэўшы. Не палянуйся, паедзь па вёсках, як вішні спеюць яблыкі, за бясцэнак набярэш. Людзям няма дзе дзяваць. І бульбы тут можна лепшае купіць, і грыбоў сушаных. Жончын брат на базе робіць. Дык і касцюм які дастаць, ці што іншае, это люба міла. Зойдзеш, выбераш. Я вас познаёмлю. Во, мужик, жыве як міністр. Ты пра гэта Веры гаварыў? Гаварыў. Ну, и сам, думаю, заеду, проведаю вас. Ясно. Миша, возьми бокалы и чарки, сполосни. Валерий Яковлевич, Ага. принесите, коли ласка, мне с машины желтую сумку. Слухаю. Ну вот, дякую. Можно садиться за стол. Так, ну, перший тост за вас, Михаил Михайлович, за повышение, за новую посаду. Упэўнены, што под вашим кіраўніцтвам наш аддзел заўсёды будзе першым. Дзякуй. Будьце Але здоровы. не трэба забягаць наперад. Гаворыць, не кажы гоп. Пакуль не пераскочыў. Пераскочым, Михаил Михайлович, не сумнявайцеся. Ну, закусывайте. Не. Усё уже не так просто ў нашым узросце. Нездарма сказано, калі атрымліваеш уладу, траціш незалежнасць. От, цяпер трэба глядзець і не забываць, што відавоку. А Марыя, здаецца, пра дзіця загаварыла, пра інжынерскую пасаду. Няправда. Я ж сам ведаю, што гэта няправда. Яна не хоча абмануць мяне. Ох, як яна ішла апошні раз да мяне па двары. Быццам зямля пагойдавалася яе пад нагамі. А як вочы яе свяціліся мне. Чорт! Але ж мне не кінуць, рынуць усё. Я пасля прыеду да яе. Не, лепш напишу. Лепш, калі прачытае пра ўсё ў пісьме. А дворніка трэба пазбавіцца. І як мага хутчэй. Доброй раніцы, Мишечка. Тебе чаю налить? Не, я пазней паснедаю, як вы поедете. А вам трэба спяшацца, калі не хочаце спазніцца на работу. Алло? Хто гэта? Ну, якога чорта? Добрай раніцы, Міша. Гэта я. Не туды попали. Кого пытались? Я ж сказаў, не туды попали. Что ты так нервуешься за нейкой дробязь? Вера. Вера, Валерий Яковлевич, вы пачакайце трохі, я вырашыў сёння ехаць. Цяпер з вами. Вось прыбяром тут зараз і поедем разом. Чего ты занепокоился так, Миша? Ну мог бы еще с тыдзень пожить у тиши, на свежем поветры. Не. Не. Можа спатрэбіцца моя прысутнасць, якія-небудзь дадатковыя звесткі. Я поеду зараз. Дапамажыце мне, разам хутчэй будзем. Эх, загадскі
такі загадскі, куды ж ты так спяшаешься? Ад чаго ўцякаеш? Ад маладосці сваёй, што нечакана вярнулася да цябе. Ад шчырасці, ад чысціні, ад паўнаты душы, якой дагэтуль ніколі не зведаў у жыцці. Калі зараз паедзеш, дык лепшага сябе пакінеш тут і бадай ужо назаўжды. Спыніся на хвілінку, падумай, не чуе, не хоча чуць. Садзіцца ў машыну, паехаў. Бывай загадскі. Добрый дзень, загадчык аддзела. Прагучаў радыёспектакль «Не забывай мяне» паводле аднайменнай аповесці Алеся Жука. Выканаўцы – народны артыст СССР Леонид Рахленко, народныя артысты Беларусі Галіна Арлова, Віктор Лебедзеў, Геннадзь Гарбук, заслужаныя артысты Беларусі Барыс Уладамірскі, Барыс Барысёнак, Александр Падабет, Тамара Николаева. Тэкст ад аўтара чытае заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі Валерый Анисенко. Рэжысёр-пастаноўшчык, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Софья Гурыч. Год запісу 1979.